Привітання! Мяне зовуть Бука Марина. Я вучуся ў 5 классе Рудня-Телясовской базовой школы. Мажарская Ника, ученица 4 класса. Поликова Валерия, ученица 5 класса. Владимир Дубовка, урывок з вышиваной казки. Як синячок до сонца лётаў. Был час, калі агню нідзе на свеце не было людзей. І цеплыня, і святло, усё ад сонейка ішло. Зімой пакутваў народ, навокал сцюжа, снег і лёд. Мароз гуляў як гаспадар, а мая не грэла сонца смар. Нагараваўшыся зімой, прыйшлі да туркі ўсе такой. От солнца б искрочку одну принести в нашу сторону. Тады прославим огонь и грейся каля яго. А як бы гэта хто зрабіў, калі не маюць людзі крыл? Пасля надумаліся ўсе. Огонь нам птушка принеси. А птушкі дружна на зямлі у часе тым з людзьмі жылі. Пайшлі да птушак грамадой сваёй вялікай бядой. І вось гавораць птушкі ім. Далеко мы не полетим. Не допросіліся ніяк, адзін маленечкі сіняк. Ляцець да сонца згоду даў, чаго ніхто і не чакаў. Вароны все адразу крык.